Ну што ж, вітаю шаноўнае гаспадарства, шаноўнае маргінерства, усіх на нашым традыцыйным суботнім стрыме. У нас сёння ў гасцёх Вадзім Сідараў з смаленскага рэспубліканскага цэнтру. Вось, і па нашай традыцыі мы даем магчымасць гасцям караценька пра сябе распавесці. Вось, таму, Вадзім, вам слова. Дзякуй за запрошанне, гаспадар Владзімир. Ну, перш за ўсё, я не вельмі часта беру удзел, гэта мякка кажучы, у такіх стрымах, але са гаспадарам Владзімірам знаёмы асабіста, і больш за тое, ён быў першым фактычна рэпетытарам маім па беларушчыне. Вось, таму не мог ему адмовіць вось у ягоным запрошанні. Ну і вядома, вы бачыце, што моя беларушчына вельмі недасканалая, недакладная, таму выбачце за гэта. Ну, не ведаю, наколькі зараз прадуктыўна доўга пра сябе нешта казаць. Казаць, напэўна, можна шмат чаго, але тое, што датычыцца вось сённяшняга моманту, гэта тое, што я, ну, сапраўды, я адзін з прадстаўнікоў смаленскага рэспубліканскага цэнтру ды ўсходняя крыўская платформа, якая аб'ядноўвае зараз смаленскі рэспубліканскі цэнтр фактычна ды пскоўскі рэспубліканскі цэнтр. Ну, у больш шырэйшым такім кантэксце я, так бы мовіць, тэарэтычны ды практычны дэкаланізатар Расіі, як гэта модна казаць зараз, тэарэтычна, таму што я дактарант этналогіі Карлава універсітэту ў Празе. Вось, я эксперт по этнапалітычных пытаннях, супрацую з нейкімі медыямі, у тым ліку з нацыянальнымі рэдакцыямі Радыё Свабоды. Практычна, таму што таксама, апрача таго, што я адзін з прадстаўнікоў вось менавіта нашая ўсходнякрыўская платформа да смаленскага рэспубліканскага цэнтру, я супрацоўнічаю з рознымі дэкаланізацыйнымі пляцоўкамі, з рознымі нацыянальнымі рухамі розных народаў ды рэгіёнаў сучаснай так званай Расійскай Федэрацыі, якія імкнуцца да незалежнасці, да независимасці. Вось, ну, калі сцыпла, то вось так, напэўна. Сабраўшымся гледачам я нагадваю, што ў нас інтэрактыўны фармат, то бок можна задаваць свае пытанні ў чаце, будзем на іх адказваць, можаце проста пісаць свае меркаванні. Я думаю, сёння можна задаваць пытанні як па палітыцы увогуле, там, так і пра дэкаланізацыю Расіі і пра Чэхію, там, мабыць, што-небудзь, і пра этналогію таксама. Вось. А пакуль пытанняў няма, я буду задаваць свае, тое, пра што мне было цікава паразмаўляць. Вось, але тут у нас у чаце некаторыя ўжо панапісалі, у нас ёсць тут такі актыўны украінскі глядач Владислав Такар, ён напісаў прывітанне госцю, калі крывскі танкі зайдуць у Смаленск, я ўжо стаміўся чакаць. Працуйце, браце. Ну, насамрэч, мы цудоўна разумеем, што гэта больш юмарыстычнае пытанне. На жаль, мага быць зараз, што гэта ўсё толькі ў такім стане пачатковым, так?
То бок і крыўскіх танкаў, на жаль, няма пакуль, і яшчэ шмат працы, перш за ўсё той, што ну, павінна закрануць свядомасць насельніцтва ў сучаснай Смаленшчыне ды Пскоўшчыне, але ну, шчыра кажучы, зараз зразумела, што мы ўсе больш-менш працуем у эміграцыі, і ну, наша мета зараз гэта аб'яднаць вось тое, што мага быць можна лічыць нацыянальным авангардам нейкім. І ось мы ну, спрабуем рабіць гэтую працу, то бок мы маем ужо нейкіх прыхільнікаў і на тэрыторыі Смаленшчыны і паміж смалянамі у эміграцыі. І зараз пачынаем таксама працу з пскавічамі. Вось тое, што адбылося ў нас у лістападзе ў Варшаве, пакуль нехта не ведае, мы там прэзентавалі стварэнне Пскоўскага рэспубліканскага цэнтру на чале з Артёмам Тарасавым. Артём, дарэчы, ён ужо у всялякіх спісах экстрэмістаў ды тэрарыстаў так званай Расійскай Федэрацыі, нават ужо ў міжнародным пошуку. Вось. Але ён там быў не адзін. Там з ім насамрэч прыехала такая шчыльная каманда пскавічоў. Яны ну, проста гэтыя людзі, якія паводле вось складаных умоў яны ну, так захавалі ўласныя твары. Гэта што зразумела, так, у сучасных умовах. Таму, на жаль, я вам не магу адказаць дакладна, калі крыўскія танкі павяртаюцца альбо прыедуць менавіта ў Смаленск, але будзем у гэтым напрамку працаваць. Гэта правільна. Ну я больш пытанняў пакуль што не бачу ў чаце. Наконт дэкаланізацыі, вось вы так сябе акрэслілі адразу, калі вы зайшлі ў чат. Звычайна дыскурс дэкаланізацыі ён выстаўляецца ў такім кепскім свеце з боку правых, і насамрэч мне таксама здаецца, што у выпадку з Расіяй трэба казаць не зусім пра дэкаланізацыю, таму што ну ведаеце, дэкаланізацыя гэта азначае, што мы займаемся разборам нейкай пэўнай імперыі. Вось які ў нас імперыі ў гісторыі ёсць, так? І у нас ёсць была брытанская імперыя, была іспанская імперыя, была там асманская імперыя якая-небудзь, расійская імперыя таксама. Вось некаторыя кажуць, што ЗША гэта імперыя. А сёння мы маем яшчэ далучыць да гэтага шэрагу сучасную Расію. І вось у мяне такое пытанне, ці насамрэч можна даваць настолькі шмат гонару расейцам, ці можна ім даваць шанец называць сябе імперыялістамі? Ну, глядзіце, пытанне цікавае. Тут калі ёсць некалькі розных аспектаў, спрабуем растлумачыць. Па-першае, што датычыцца вось самой дэфініцыі дэкаланізацыя. Я нават ужо калісьці пра гэта казаў, што я насамрэч не вельмі люблю гэтую дэфініцыю. Чаму? Таму што ну, гэтая дэфініцыя яна павязана з нейкім такім ну, спецыфічным дыскурсам, у тым ліку акадэмічным, на захадзе з пэўнымі такімі сэнсамі. Ну і гэтая дэфініцыя яна быццам бы абавязвае к чамусьці такому,
усялякія рухі, якія насамрэч маюць розныя меты і розныя умовы. І гэта можна параўнаць, вось, напрыклад, з сацыялізмам у пачатку 20-го стагоддзя. То бок былі розныя сацыялістычныя, умоўна кажучы, рухі, якія змагались там за сацыяльную справядлівасць і гэтак далей, а быў, ну, марксізм як нейкая глебалійская ідэалогія, вось, якую нейкі інтэрнацыянал ён спрабаваў вось так навязываць усім гэтым рухам. Але, ну, напрыклад, калі мы пабачым, як гэта, паглядзім, як гэта адбывалася у Польшчы, вось вядомая гэтая цытата Пілсудскага, што калі ён быў на чале партыі польскіх сацыялістаў-рэвалюцыянераў, так? Але калі яны ўжо захапілі ўладу, ён проста казаў, што я зайду з цягніку сацыялізм на зупінкі незалежнасці, так? Вось, і насамрэч гэта такой цудоўны прыклад, што вось быў некий некое такое паразуменне сацыялізму дагматычна, ідэалагічна, глобалісцкае, з пэўнымі сэнсамі, якія насамрэч для, ну, шмат якіх нацыянальных сацыялістычных партыяў да рухаў яны былі, ну, просто непрыемнымі. Вось. І тое самае сёння, напрыклад, калі мы паглядзім на нейкіх вось гэтых дэкаланізатаров, альбо, як яны кажуць, дэкаланізатаров ок, так? То бок, таму што гэта ўжо далучаюцца нейкі і гендерныя пытання, і вось усё гэта. Так, ну, мы цудоўна разумеем, што, напрыклад, нацыянальнаму руху чеченцаў альбо башкортаў, ну, гэтыя пытанні, ну, яны, мякка кажучы, абыякавыя. І гэта мякка кажучы. Так, то бок яны маюць насамрэч пэўныя нацыянальныя меты і за іх змагаюцца. А ад гэтага трэба адрозніваць вот нейкіх такіх фундаменталістов ок, постліберального деколоніалізму, постколоніалізму і гэтак далей, які імкнуцца до того, аба вось гэтую тэорію, доктрину деколонізацыі перетворить на вось сучасную версію марксізму. Так, але з іншого боку, ну, практычна, з практычнага пункту гледжання, ужо адбылося так, як адбылося, і вось гэтая назва, яна распаўсюджылась, у тым ліку у расійскамоўным палітычным прасторы. І яна выкарыстоўваецца, ну, просто для дэфініцыі, ну, насамрэч, сепаратыстаў, альбо, ну, таких радыкальных аўтанамістаў, канфедэралістаў, і гэтак далей, гэтак далей. То бок, просто ёсць, ну, практычная справа змагання за незалежнасць, за дэкаланізацыю, фактычна у сэнсе вось змагання супраць расійскага каланіялізму. Мы ўжо пакрыху падыходзім до другого пытання. А ёсць дэкаланізацыйныя вось розныя такія тэорыі, якія насамрэч, з якімі насамрэч шмат хто з нас не пагаджаецца. Гэта першае. Па-другое, вось тое, што датычыцца таго, ці імперыя Расія ці не. Ну, я лічу, што так, што гэта імперія. Просто, ну, якая краіна, такая і імперія. То бок нам трэба разумець, што, канешне, гэта не імперія з роўню нават Савецкага Звязу. Таму што гэта
было ну такое была гэта такая з'ява вельмі непрыемная, але з іншага баку яна вось у чымсьці заслугоўвала на павагу. То бок гэта быў сур'ёзны праект. Мы зараз разумеем, што мы маем справу вось ну з я нават не ведаю, як іх дакладна па-беларуску дэфінаваць, но гэта шпана нейкая. Вось гэта нейкія вось залішкі ўжо таго, што залішылася по расійскай імперыі і по савецкаму звязу. Гэта з аднаго баку, але з іншага баку, ну канешне, гэта імперыя. То бок як мы можам дэфінаваць імперыю? Пачнем з гэтага. Гэта нейкая дзяржава, якая аб'ядноўвае розныя народы, але робіць гэта не праз ну іх звяз, не праз прызнання іх суб'ектнасці і не праз іх злучэнне ў нейкі ну добраахвотны звяз, але ну прымусова. Ну і ну канешне, гэта тое, што робіць Расія. То бок ну чаму гэта не імперыя? Просто ну іншая справа, што гэта такая ў значнай меры крынжовая імперія. Так, крынжовая, але ну імперія, усё ж таки гэта імперія. То бок для вас любая дзяржава, якая праводзіць экспансіянісцкую палітыку, яна з'яўляецца імперыяй. То бок я просто прывяду прыклад такі, што у нас ёсць падзел там у гісторыі старажытнага Рыму на каралеўства, на царства там гэта рымскае, на рымскую рэспубліку і імперыю рымскую пасля Цэзара. Імперыя праводзіла сваю экспансіянісцкую палітыку, у выніку якой яна і развалілася ў прынцыпе. Але рэспубліка таксама праводзіла сваю экспансію і нават гэтае царства. То бок ці можна сказаць, што на працягу ўсіх гэтых перыядаў мы мелі дачыненне з імперыяй? Ну вось паглядзіце, гэта тое, што нас павяртае к першаму пытанню. Таму што вось што, напрыклад, мяне адрознівае ад гэтых фундаменталістаў нейкіх дэкаланізацыі, тое, што, напрыклад, я не кажу, што імперія гэта кепска заўсёды. Што кожная імперія заўсёды гэта кепска. То бок таму я і кажу, што я практык дэкаланізацыі. То бок я ведаю, што сучасная Расія як імперія гэта кепска. І калі мяне запытаюць, чаму, ці вось мага быць гэта нешта такое суб'ектыўнае, ну не, я насамрэч магу растлумачыць, таму што глядзіце, вось ёсць імперыі і ёсць нацыянальныя дзяржавы. І насамрэч, што адрознівае імперыю класічную альбо традыцыйную от нацыянальнай дзяржавы, гэта тое, што гэта домадэрны тып палітычнай арганізацыі, якому насамрэч было абыякава, ну, як жывуць народы розныя. То бок яна захоплівала розныя народы, але праз тое, што гэта была домадэрная такая дзяржава, якая не мела агульнай адукацыі, вось такой агульнадзяржаўнай прапаганды і ввогуле будаўніцтва агульнадзяржаўнай нейкай супольнасці, яна ну просто залішала ў спакоі нейкам вось гэтыя народы, якія жылі ўласным жыццём. І таму, ну, напрыклад, калі мы паглядзім, ці то будзе Рэч Паспалітая пазнейшая, таму што, канешне, тут трэба адрозніваць ранейшую Рэч Паспалітую як добраахвотны такой звяз Великай Літвы да кароны польскай от пазнейшай, якая ўжо у значнай меры пачынала ператварацца ў польскую дзяржаву. Так? Ці расійская імперія нават, яны ну
То бок там адбывалася у першай сітуацыі пэўная палінізацыя, у другой сітуацыі пэўная русіфікацыя, але шляхты. То бок таму што яны будавалі нацыю толькі арыстакратычную. Таму, напрыклад, калі мы паглядзім на большасць беларусаў, дык яны там захоўвались як этнічная супольнасць фактычна. Таму што гэта былі тутэйшыя так званыя людзі, так, якія ў сваіх вёсках жылі, размаўлялі па-беларуску, нават калі яны не ведалі, што гэта беларуская мова, беларуская, крывіцкая, мы разумеем, пра што ідзе мова. І яны захоўвались беларусамі. А чаму гэта пачынала ўжо страчвацца пазней, напрыклад, у Савецкім Звязе, таму што ўжо з'явілася вось гэтая агульнадзяржаўная адукацыя, і праз гэтую адукацыю, праз школы, праз інстытуты, праз прэсу, гэтак далей, ўжо пачала вось так праштурхоўвацца расійская мова. Вось калі мы павяртаемся к гэтаму пытанню імперыя ды нацыянальная дзяржава, справа ў тым, што вось ужо калі пачынаецца даба мадэрну, перад імперыямі ўзнікае выклік. Што рабіць далей? І агульна і тая самая Асманская імперыя, і Аўстрыйскай імперыі, яны распадаліся на нацыянальныя дзяржавы. У Расійскай імперыі гэта пайшло іншым шляхом, то бок яны спрабавалі вось так обмануть так по-беларуску. Падмануць, так. Прамануць гісторыю і вось стварыць быццам бы многанацыянальную дзяржаву Савецкі Звяз. І яна, часткова была насамрэч многанацыянальнай, прынамсі увонкава, так. Але потым мы бачылі, што унутры Савецкага Звязу адбываўся канфлікт паміж дзвюма імкненнямі. То бок гэтыя саюзныя рэспублікі, іхнія эліты, яны імкнуліся до большай аўтаноміі, до большай незалежнасці, але вось імкненне саюзнага цэнтру, яно было до того, абы ператварыць гэта насамрэч вось у новую расійскую дзяржаву. І расійскую дзяржаву ўжо не як многанацыянальную насамрэч, а як такую поліэтнічную, але насамрэч монанацыянальную у культурным сэнсе дзяржаву. Напрыклад, калі мы паглядзім на вось гэтую канцэпцыю новай гістарычнай супольнасці савецкі народ, пра што шла мова? Мова фактычна шла про адраджэнне вось той супольнасці, якая ўжо пачала так будавацца у канцы расійскай імперіі. То бок была палітыка ператварэння вось усіх гэтых народаў імперыі у нейкую адну супольнасць. То бок, фактычна нацыю, так? Але вось калі у нацыянальных дзяржаваў гэта адбывалось нармальных, разам з адмовай от іншаземных народаў ды краінаў, то вось расійскі кейс гэта тое, што яны спрабуюць захаваць гэтыя захопленыя імперыі тэрыторыі ды народы, але ўжо на раздзел, напрыклад, ад Маскоўскага царства альбо ранейшай расійскай імперыі, якія іх просто залішалі у спакоі нейкам, ператварыць іх у нейкую новую нацыянальную супольнасць альбо сверхнацыянальную супольнасць. І вось гэта, простое, што гэтая палітыка, якая
так званой русифікацыі, якая нішчыць народы, якая просто не можа нармальна нават вызначыцца, да чего яна імкнецца. Цы да нацыянальнай дзяржавы нармальнай, цы до класічнай імперыі, якую яны насамрэч ужо нават не ведаюць, як будаваць. Таму што ее будавалі іншыя людзі іншай якасці. Ну і пачынаючы з таго, што там было шмат немцаў, літвінаў, русінаў, гэтак далей, то бок гэта была еўрапейская імперія ў значнай меры, так? Але людзей, якія мелі паразуменне, што там адбываецца з цімі ці іншымі народамі і гэтак далей. Ну, гэта ўжо насамрэч смеццё гістарычнае, якое спрабуе ўсё ж такі вось не толькі залішыць гэтыя народы пад кантролем, але просто ім навязаць нейкі гібридны вось гэты русский мир, расійскі свет, які ані мир, ані русский насамрэч. Ну, але гэта ўжо іншая справа. Таму я просто, адказваючы на ваше пытанне, я кажу так, что я ведаю дакладна, что вось конкретно гэтая імперія, гэта зло. І, як кажа Зенон Станіславович, Мордор павінен быць разбураны. Вось гэта імператыў. А тое, што датычыцца там Рымскай імперыі, пра гэта мы можам ужо так доўга с вами гутаріць, і там могуць быць розныя развагі і гэтак далей. Гэта ўжо іншая справа. Мне спадабалася ваше акрэсленне Расіі як крынж імперыі. Гэта сапраўды пэўна адзін з самых пасуючых тэрмінаў. Я хацеў бы яшчэ дадаць, што ў прынцыпе не кожны народ варты таго, каб стварыць імперыю. А вось ёсць такі фільм «Жыццё Брайана па Монты Пайтону». І ў гэтым фільме ёсць, гэта такі камедыйны фільм, там ёсць сцэна, калі збіраюцца габрэі з сепаратысцкага руху, і там галоўны прамоўца кажа, вось ён такі ставіць рытарычнае пытанне: што нам далі гэтыя рымляне, акрамя акведукаў, медыцыны, пісьма, адукацыі. І, карацей, там гэты спіс, ён працягваецца. Вось. І, ў прынцыпе, можна зразумець імперыялісцкія імпэты у народаў альбо нацыяў, якія нешта могуць прынесці. Не толькі заваяваць і сілай навязаць нейкі парадак, а з самага пачатку мець тэндэнцыю да таго, што іншыя там суседнія народы хочуць долучыцца да гэтай імперыі. І вось што канкрэтна расійская імперыя прынесла, прынамсі беларусам, вось смерць, голад і геноцид, грубо кажучы. Такое глыбокае гістарычнае пытанне. Вось у мяне быў сябра такі вядомы украінскі інтэлектуал Александр Маслак. Ён загінуў у аўтакатастрофе. І ён казаў, што ўсюды, куды прыхадзіла Рымская імперія, яна сабой несла закон ды шляхі, ды дарогі, так? А ўсюды, куды прыхадзіла Расійская імперія, яна сабой несла беззаконне ды бездарожжа. Вось. Насамрэч, канешне, гэта ў пэўнай меры нейкае спрошчанае, таму, абы быць справядлівымі, нават мы павінны адрозніваць у сучасную гэтую крынж-імперію ад Савецкага звязу і Расійскай імперіі. То бок так, яны, канешне, у нацыянальным наратыве такіх народаў, як беларусы, украінцы і гэтак далей,
ну асабліва сёння, яны павінны лічыцца злом заўсёды. Але калі мы вось так разважаем гістарычна, канешне, там яшчэ сяк так магчыма знайти нешта у Савецкага Саюзу, у якого прынамсі быў ідэалагічны нейкі універсальны праект. У тым ліку, ну быццам бы стварэнне нацый розных у складзе Савецкага Саюзу. То бок, ну тое, напрыклад, што выкарыстоўваюць вось гэтыя таксама крынжовыя беларускія нацыянал-камуністы кшталту Дзерманта ці Пеці Петроўскага, якія там кажуць заўсёды, што вось Сталін стварыў Беларусь, Савецкі Саюз стварыў Беларусь, гэтак далей. Ну мы, канешне, разумеем, што гэта хлусня, што там насамрэч яны былі прымушаны прызнаць гэтыя нацыянальныя альбо квазінацыянальныя дзяржавы, так званыя гэтыя саюзныя рэспублікі, праз тое, што ўжо там узніклі сапраўдныя нацыянальныя дзяржавы да рухі, ну кшталту БНР таго ж. Але ну прынамсі у іх там было нейкае тэарэтычнае паразуменне, нейкі такі праект, сёе, тое, гэтак далей. Альбо, ну, напрыклад, што і датычыцца расійскай імперыі, ну, напрыклад, ёсць і нейкія такія беларускія гісторыкі кшталту Олега Латышонка, які, дарэчы, ну, я з вялікай павагай да яго стаўлюся, ён жыве ў Польшчы, ён быў удзельнікам салідарнасці, дарэчы, ён падтрымліваў БНФ да пазняка вось у пачатку 90-х гадоў, але ну ён гістарычна, ён лічыць, што расійская імперыя вось ужо, напрыклад, у 19 стагоддзі для беларусаў альбо для будучых беларусаў яна была меншым злом, чым Польша. Напрыклад, так, таму што ну ягонае такое асабістае стаўленне. Гэта насамрэч, конечно, дыскусійнае пытанне, але ён так лічыць, што калі б вось Расія не захапіла гэтую частку Рэчы Паспалітай, то там бы канчаткова адбылася палінізацыя беларусаў. Але праз тое, што там адбыўся гэты падзел Рэчы Паспалітай, беларусы атрымалі шанец нейкі і дзякуючы гэтаму там знік беларускі нацыянальны рух, ну а потым ужо адбылася Беларусь, уласна, беларуская нацыя. То бок я цудоўна разумею, што гэта дыскусійны такі погляд, мякка кажучы, вось, асабліва сёння. Але ну ён мае там ніякую такую сякую рацыю, ну, альбо прынамсі аргументы. І гэта тое, што было, ну, альбо, напрыклад, мы можам узгадаць вось про сітуацыю з фінамі ў расійскай імперыі. То бок яны насамрэч у пачатку 19 стагоддзя яны выгулілі праз Расію сваю нацыянальную будучыню, таму што там ужо адбывалася такая моцная шведзізацыя. Расія гэта зупініла і у тыя часы дала Фінляндіі аўтаномію, яны выкарысталі гэтую аўтаномію, аб пабудаваць фінскую нацыянальную ідэнтычнасць, культуру і гэтак далей. Але ж, ну, рэшце рэшт мы ведаем, што там сталася, што Расія таксама пачала там ужо у пачатку 20-го стагоддзя рабіць русіфікацыю. І ну, яна просто уявіла себе, што ну, яна стварила умовы не для того, што ей патрэбна. То бок яе метой было просто, ну так, послабіць шведаў, але яны не чакалі, што там узнікне фактычна фінская нацыя. А калі ўжо зразумелі, што там узнікла фінская нацыя, яны таксама ўжо пачалі палітыку па знішчанню фінскай нацыі. То бок, ну так, пэўныя часы нават Расія калісьці, кімсьці магла выкарыстоўвацца ну, у ўласных інтарэсах. Але вось сённяшняя Расія,
яна ну просто не мае ані уласных ну реальных ну, асэнсованых нацыянальных інтарэсаў, ані вось павагі к нацыянальным пачуццям ды інтарэсам іншых народаў. Таму ну гэта просто нешта такое не тое, што незразумелае, наадварот цудоўна зразумелае, але тое, што ну просто трэба зачыніць гэтае пытанне назаўсёды і ўсё. Зразумела. Тут у чаце ваш хлопчык пытае, як госць цябе ідэнтыфікуе: рускі, расеец, беларус, ліцвін, свой варыянт. Ну гэта насамрэч такое інтарэснае цікавае пытанне, то бок ведаеце, значную частку свайго жыцця, канешне, я ідэнтыфікаваў сябе рускім, нават калі лічыў ну альбо імкнуўся к нейкай альтэрнатыўнай такой рускасці, якая насамрэч я ўрэшце рэшт сябе уявіў, што яна не патрэбная так званаму рускаму народу. Вось, таму я человек фактычна рускага альбо расійскага бэкграунду, як казала вось калісьці Юлія Навальная, але гэта тое, што насамрэч датычыцца мінуласці, але не будучыні. І вось фактычна сёння чаму, напрыклад, мне і як тэарэтыку, і як практыку цікавая вось гэтая доба ну, паміж 19 ды 20 стагоддзямі у Беларусі у Рэчы Паспалітай. Таму што там адбывалася вось ператварэнне часткі людзей, якія паводле культурнага бэкграунду яны фактычна ўжо былі палякамі, адбывалася вось гэтае ператварэнне іх на носьбітаў беларускай свядомасці. Вось, ну, людзей, напрыклад, як Скірмут, так, вядомая гэтая ж гісторыя, калі яму Дмоўскі прапанаваў вось далучыцца да польскай фракцыі ў расійскай дзяржаўнай думе, і ён яму адказаў, што так, я чалавек польскай культуры, але ну, у нас ужо іншы праект, беларускі нацыянальны праект. У маём асабістым прыкладзе гэта трошку складанейшае, таму што вось хаця маі карані по прамой мужчынскай лініі, ну фактычна іх можна ідэнтыфікаваць як беларускія, таму што яны ідуць до захадняй Смаленшчыны, до Рослаўльшчыны, якая лічылась часткай беларускай этнаграфічнай тэрыторыі. Ну, адбылося так, што Беларусь сучасная і сучасная беларуская ідэнтычнасць, яна была пабудована вось у гэтых ну мінімалізованых межах, без вось гэтых беларускіх этнічных ну тэрыторыяў. Гэта з аднаго баку. З іншага баку вось насельніцтва гэтых земляў зараз яно не маюць такую класічную сучасную беларускую ідэнтычнасць. Таму праз гэта мы насамрэч стварілі вось гэтую нашу усходнекрыўскую платформу, таму што з іншага баку вось гэтае насельніцтва гэтых земляў, хаця яно і страціла беларускую ідэнтычнасць, альбо не атрымала беларускую ідэнтычнасць у час, у якой яна фармавалася, яно захоўвае пэўную вось гэтую крыўскую ідэнтычнасць. А калі мы ну, паглядзім, як фармавалася і сама беларуская нацыянальная ідэнтычнасць, дык мы ведаем, што там таксама былі варыянты, і шмат хто лічыў, што беларусам сябе трэ называць крывічамі, што гэта дакладнейшая назва, але ўрэшце рэшт там, ну, напрыклад,
Шкілёнак, ён казаў, што вось беларусы, крывыщи да літвіны гэта тры назвы аднаго і таго ж народу. То бок у маёй сітуацыі складана, я нават сёння, напрыклад, ужо грамадзянін Чэхіі, то бок я магу казаць, што я гентарутэне нацыённая богемія, напрыклад. Так, я чалавек з расійскім бэкграундам, але ўжо з пострасійскім такім стаўленнем до ідэнтычнасці, і вось гэтае пострасійскае стаўленне, яно у той же самы час з'яўляецца дорасійскім стаўленнем. То бок вось з гэтай сітуацыі пострасійскай мы ўжо быццам бы павяртаемся ў сітуацыю дорасійскую, такой прымардыяльнай крыўскасці ды русінскасці, вось у сэнсе, я гэта так называю, захаднерусізму здаровага чалавека, то бок не ў сэнсе захаднерусізму як часткі Расіі, а ў сэнсе захадняй Русі як часткі захадняй цывілізацыі. Тое, што, напрыклад, было з тым самым Францішакам Скарынай, які, дарэчы, ён там таксама доўга жыў тады ў Празе, і хаця быў чалавекам вось з каранямі з Полачыны, то бок гэта ўсё у сябе ніяк паяднаваў. Таму я насамрэч у значнай мере тады ідэнтыфікую сябе як чалавек, вось, тое, што датычыцца такого культурного паразумення часткай цэнтральна-ўсходнееўрапейскага прастору, вось, з каранямі русінскімі, крывічскімі і з такім пострасійскім бэкграундам. Ясна, так. Наступнае пытанне ў нас у чаце таксама з'явілася. Владислав Такар піша, чи зустрічався гість з кубанцями-українцями і українцями із зеленого клину на різних платформах? Так, пэўныя кантакты былі. Вось, я, дарэчы, калісьці сябраваў, маімі бліжэйшымі сябрамі былі кубанцы, яшчэ гэта былі 90-е гады вось у Расіі, і там таксама цікава было вось на гэта глядзець, таму што нейкія гэтыя кубанцы, яны сябе лічылі расійцамі, а нейкія лічылі сябе, то бок казакамі як акрэмай нацыянальнасцю. То бок я гэта уласнымі вачамі бачыў яшчэ ў 90-е гады. Вось, зараз я ведаю, што ёсць нейкія такія рухі, праекты, так, мы бачылись на розных вось пляцоўках, у тым ліку форума свабодных народаў пост-Расіі, і нават вось нам пісаў у каментарах у маём канале прадстаўнік руху языковы ертаул. Гэта казачыя нацыяналісты, але, наколькі я ведаю, яны хутчэй данскія, чым кубанскія, але ўсё ж такі. І які прапанавалі вось пэўнае сяброўства і гэтак далей. То бок, пэўныя кантакты ёсць, так. Я нагадваю гледачам, што хто яшчэ не паставіў, стаўце падабайкі, вось, задавайце свае пытанні. Тут яшчэ, так, ваш хлопчык напісаў паведамленне, якое я не буду чытаць пра Латышонка. Владислав Такар написав, проблема, що всі білоруські землі були в складі РІ. У литовців і українців частина земель була в інших державах. Коли почався тиск на нацрух у другій половині 19 століття, століття, я не ведаю, як це по-українську, то центр національного відродження переносився на етнічні землі. Так,
Так, это вот сёння гэта падыход у тым ліку Тимати Снайдера, і ён гэта называе ну, я не ведаю, канцэпцыяй ці з'явай украінскага ды літоўскага п'емонту. То бок як у італійцаў у іх быў п'емонт поза межамі аўстрыйскай імперіі, які ім дазволіў развіццё італьянскага нацыянальнага руху. Гэтаксама такі п'емонт быў у украінцаў у Галіцыі аўстрыйскай, ды у літоўцаў гэта была так званая малая Літва у Прусіі, якую яны выкарыстоўвалі для развіцця уласных нацыянальных рухаў. На жаль, у беларусаў гэтага не было, і нейкія навукоўцы яны тлумачаць пэўнае такое спаждзенне беларускага нацыянальнага руху менавіта з гэтым, альба прынамсі у тым ліку з гэтым. То бок гэта мае рацыю, так. Яшчэ тут ён дадаў, што я не дачытаў до канца, так што входзілі до складу Австро-Угоршчыны чи Прусіі ў выпадку літоўцаў. Ну так, на гэта спадар Вадзім адказаў акурат, што гэта мела пэўнае значэнне. Ваш хлопчык пытае, што госць мае на ўвазе пад альтэрнатыўнай рускасцю. Ну, глядзіце, насамрэч, я ж пачынаў як расійскі альбо рускі нацыяналіст яшчэ ў 90-е гады. Менавіта тады, калі гэта абсалютна не было модным, як зараз. То бок зараз і Путін рускі нацыяналіст, і ледзь не Кадыров. Ледзь уже не Кадыров рускі нацыяналіст, так. А я памятаю, калі я хлопчыкам у апошнім, здаецца, клясе школы нашай маскоўскай, і там вучыліся дзеці маскоўскай інтэлігенцыі, гэта быў пачатак 90-х гадоў, і вучителька па гісторыі так спытала: Вадзім, ты хіба нацыяналіст? І я адказаў так. І гэта просто была такая пауза у клясе на пэўны момант. Гэта было абсалютным такім выклікам, насамрэч, грамадскім тэндэнцыям таго часу. Але насамрэч я пачынаў у такім рэсентыментным коле імперскім, але вельмі хутка так адхіліўся до такого спецыфічнага колу. Тады іх лічылі нацыянал-дэмакратамі, але тут трэба заўважыць, што нацыянал-дэмакраты 90-х гадоў у Расіі, у тым ліку у Маскве, гэта не тое самае, што былі нацыянал-дэмакраты пачатку ўжо 21-го стагоддзя, калі там ужо і Навальны быў нацыянал-дэмакратам, гэтак далей. І ввогуле тая даба, там, ведаеце, вельмі важна паразумець, што ў тыя часы не было інтэрнэту. То бок гэта як у гістарычнай класіфікацыі до Рождества Христова і пасля Рождества Христова. То бок гэта таксама можна казаць про до інтэрнэту і ўжо пасля інтэрнэту. Гэта было до інтэрнэту. Але у нас таксама былі нейкія надрукованыя розныя выданні і гэтак далей. Але справа не ў гэтым. Справа ў тым, што гэта было такое ревізіянісцкае, вельмі спецыфічнае кола, у яком упершыню для тых часоў, прынамсі, адбылася дыскусія, што для чаго. Нацыя для дзяржавы, як гэта заўсёды было у расійскім нацыяналізме і ў расійскай гісторыі, альбо наоборот, дзяржава для нацыі, як гэтага ніколі не было у расійцаў.
І вось менавіта гэтае нашае кола, гэта былі тыя людзі, якія пачалі казаць, што нам патрэбна наадварот дзяржава для нацыі. То бок вось гэты весь гістарычны шлях імперскі, калі ну просто русский народ так званы, гэта быў некі ну, матэрыял для будаўніцтва вось гэтай шмат этнічнай імперіі, што гэта трэба прыпыніць і пабудаваць нармальную еўрапейского кшальту нацыянальную дзяржаву. А потым там ужо пачаліся такія дыскусіі, а чаму менавіта вось гэтага не адбылося у Расіі. І тамака пачаліся такія рэчы, то бок вельмі крытычнае пераасэнсаванне расійскай культуры, праваславия, вось, і увогуле гістарычнага шляху, насамрэч. То бок гэта было вельмі такое, ну, вельмі такая цікавая з'ява, і ўрэшце рэшт я ўжо там у канцы 90-х гадоў я адмовіўся ад нацыяналізму, ад ідэнтыфікацыі як нацыяналісту, таму што я ўжо тады зразумеў, што вось тое паразуменне нацыяналізму, да якога мы імкнуліся, яно ў Расіі да расійцаў немагчыма. Таму, ну, тамака я ўжо пачаў сябе лічыць нейкім там правым анархістам, такім я быў эвалаістам і гэтак далей, гэтак далей. І, ну, як бы быццам бы захоўвалась нейкая руская ідэнтычнасць, але, канешне, ўжо тады гэта была ідэнтычнасць абсалютна маргінальная для вось рускага мейнстріму. То бок з вельмі такім крытычным стаўленнем до рускага гістарычнага шляху, до расійскай рэчэйнасці, до расійскай культуры таксама, насамрэч, вось, до шмат якіх рэчоў. Але, ну вось, ужо насамрэч, ну, то бок, нават калі ўжо пачынаўся Майдан 2014 году, альбо рэвалюцыя годнасці, я, ну, без усялякіх сумневаў падтрымліваў украінскую рэвалюцыю абсалютна. І быў у ліку тых людзей, якіх называлі заўкраінцамі. Вось, але, ну, тады яшчэ гэта заставалася такая самаідэнтыфікацыя, ну, быццам бы другія рускія, якія у той же самый час заўкраінцы. Ну, просто з часам я зразумеў, што, ну, гэтая з'ява другіх рускіх, яна не можа быць пэўнай. То бок гэта, ну, штучная просто нейкая ситуация, але калі вы імкнецеся до нейкай цельнай ідэнтычнасці, ну, просто трэба выходзіць з гэтага і будаваць нешта ўжо на іншым падмурцы. Так, ясна. Тут яшчэ Цім 4025 пытае, як размаўляюць старыя людзі на Смаленшчыне ў вёсках? Глядзіце, перш за ўсё, просто трэба заўважыць, што менавіта я не са Смаленшчыны, я маю карані са Смаленшчыны, але я нават там просто быў некалькі разоў транзітам, так бы мовіць. Я, ну, але у той же самый час мы маем людзей, якія са Смаленшчыны, і ось старшыня нашего Смоленского республиканского центру Владислав Живица, гэта бывалы депутат сапраўднай Смоленской областной думы, які там жыў і які быў, ну, то бок ён быў депутатам, і шмат розных людзей яны у нас са Смаленшчыны. Тое, што я ведаю, што людзі, ну, пераважная большасць размаўляе па-расійску, але вот ты смаляне альбо
смаленчукі, якія сапраўдныя з каранямі смаленскімі, яны захоўваюць пэўнае такое беларускае альбо крыўскае вымаўленне. То бок гэта так, гэта расійская мова, але гэта трошку іншая расійская мова. То бок нейкае вымаўленне там такое захоўваецца, а што датычыцца таго, як размаўлялі, то бок калі мы возьмем смаленскі абласны словнік Добровольского нават, гэта пачатак 20-го стагоддзя, то мы там цудоўна убачым, што смаленчукі, яны фактычна размаўлялі на дыялекце беларускай мовы. То бок і з навуковага пункту гледжання гэта быў вось паўночна-ўсходні дыялект беларушчыны, які бліжэй за ўсё до крывіцкай гаворкі, так званая. То бок і там гэта захоўвалася, і насамрэч захоўвалася шмат у каго, нават вось сёння маем прыхільнікаў нашего Смоленского рэспубліканскага цэнтру. Яны ўжо такія людзі дарослыя, яны кажуць, што мы памятуем нашых бабуль, дзедуль, якія фактычна размаўлялі па-беларуску альбо на нейкай трасянцы. Вось, то бок гэта ўсё было, і фактычна этнічныя ды этналінгвістычныя карані Смаленшчыны, яны беларускія ў такім прымардыяльным, прынамсі, сэнсе, у крывіцкам. Цікава. Тут ваш хлопчык пытае, дакладней ён піша, што ўсе людзі ў маім жыцці, якія цытавалі Тимати Снайдера, гэта староннікі грамадзянскага нацыяналізму і бачаць будучыню беларусаў як карычневых людзей. Слухайте, глядзіце, насамрэч, вось я гэта тое, што я раблю так вельмі прафесійна, фактычна некалькі дзесяцігоддзя, а ў апошнія гады нават у акадэмічныя прасторы, то бок я вучуся ў дактарантуре Карлова універсітэту, і, дарэчы, вось чэшская школа народаведы, я гэта так называю, альбо нацыяведзенне, яна адна з, насамрэч, такіх, вельмі прызнаных у свеце. Вось гэтыя ўсе развагі пра дыхатамію грамадзянскага да этнічнага нацыяналізму, яны надта дылетанцкія, таму што ўжо зараз паміж сур'ёзных даследчыкаў нацыяналізму фактычна нейкі кансэнсус, што у чыстым відзе не існуе ані чыста грамадзянскага нацыяналізму, ані чыста этнічнага нацыяналізму тады, калі справа ідзе, прынамсі, пра адбыўшаяся нацыянальная дзяржава. Вось, то бок у тым ці іншым выпадку, так ці інакш, там прысутнасць як этнічнага фактора, так і грамадзянскага фактора. Але справа ў тым, менавіта як гэта адбываецца. Вось асабіста я прыхільнік такого погляду Міраслава Гроха ды Энтані Сміту. Гэта тое, што так, менавіта нацыя, гэта, канешне, мадэрная з'ява. Але гэта мадэрная з'ява, яна не ўзнікае у паветры, як кажуць украінцы, так? То бок, вось нават у Міраслава Гроха, у яго ёсць кніжка з назвай «Народы не са удзелам нагоды», то бок нацыі не з'яўляюцца раптам. То бок нацыя, канешне, яна з'яўляецца ды будуецца на пэўным этнічным падмурцы. Але
у той же самы час гэта нейкі праект, які ну, ён у пэўнай мере, канешне, адкрыты. Але ну, справа проста ў тым, у якой мере ён адкрыты. То бок вось гэтыя развагі пра тое, што яны павінны ператварыцца ў нацыі, то бок там цемнашкірых людзей, но я думаю, што гэта выключна існуе вось у мышленках нейкіх леваліберальных сектантаў. То бок вось у чэхаў ёсць такая з'ява, як сельскі розум. То бок нейкі ну, просто здравый сэнс, так? Здаровы глузд, як кажуць украінцы, што ну, мы разумеем, што там адбываюцца нейкія працэсы і асіміляцыі, у пэўнай мере іміграцыі і гэтак далей, але ну, просто одна справа, калі там приедуць некалькі тысяч людзей, ну, у тым ліку мага быць там будет нейкая колькасць людзей из іншых кантинентаў і адбудзецца нейкая асіміляцыя альбо іміграцыя, гэта одна справа. А іншая справа, калі там прыедзе мільён, напрыклад, альбо некалькі мільёнаў, ну так у Беларусь, напрыклад, ну, з Хіны, так, альбо з Афрыкі. Вось, ну, канешне, мы разумеем, што гэта просто розныя рэчы. Вось, то бок прыедзе там некалькі тысяч людзей там ды асіміліруюцца, ды інтэгруюцца, альбо гэта будзе такая мазіўная іміграцыя, якая ну, просто будзе ну, радыкальна мяняць вось склад насельніцтва. То бок таму я лічу, што просто тут павінен быць нейкі здаровы ну, розум, здаровы сэнс. Вось, і ну, не варта просто ісці да вось пэўных такіх экстрэмумаў, будь то такое радыкальнае refugee welcome, альбо наадварот, просто кожнага чалавека, які мае там трошку іншую ну, ось, фарбу, як гэта по-беларуску, таксама фарбу. Вось, ніяк абражаць гэта. Як? Колер, ну калі пра Колер, цвет. так, колер, так, абражаць ніяк гэтага чалавека, ну, то бок. Ну, у мяне трошкі іншы падыход да гэтага, як дылетанта, у мяне няма адукацыі, тым больш у гуманітарнай. Мне здаецца, што пытанне з самага пачатку было пра тое, што у грамадзянскіх і этнічных нацыяналістаў, ну, нават калі вы не прызнаеце такі падзел, ёсць людзі, якія сябе лічаць тымі ці іншымі. Вось, у іх існуе розны погляд на вось гэтую самую эміграцыю. То бок, каму, у прынцыпе, можна даваць пашпарт той ці іншай краіны, калі мы ў рамках нацыяналізму разважаем, то бок у нас ёсць нацыя, то бок это значыць, што інстытут грамадзянства існуе ў краіне. І каму гэты пашпарт можа быць выданы на якіх умовах. І грамадзянскі нацыяналіст, як, напрыклад, не ведаю, які-небудзь нямецкі нацыяналіст, ён можа лічыць, што ну, вось, прыязджае чалавек з Блізкага ўсходу, вывучае нямецкую мову, вывучае нямецкую гісторыю, культуру, там прымае, мабыць, там хрысціянства, ну, карацей, прымае ўсе атрыбуты якога-небудзь сучаснага нямецкага грамадства, але пры гэтым мае паходжанне ну, зусім адрознае ад гэтага. І вось у гэтым пытанні як бы нацыяналісты гэта і розніца, што адныя хочуць даваць гэтаму чалавеку грамадзянства, а другія адмаўляюцца. Ну, глядзіце, я вось нават як чалавек, ну, калі мы возьмем такой погляд максімальна прымардыялісцкі. Як чалавек, які вывучаў просто сяк так папуляцыйную генетыку. Вось, я вам магу казаць, што як і вайна, гэта там існуе так званы закон, што вырашаюць вялікія батальёны, так? Вось,
тое самае і ў генетыцы папуляцыйнай. Таму што, ну, напрыклад, вось мы калісьці з сябром абмяркоўвалі Такенданга, вядомого вам, я спадзяваюсь, так, і, ну, вот ён пытаў, ну, мой погляд, я казаў, што, ну, я лічу гэтага чалавека беларусам, потому што яго маці беларуска, гэта значыць, што ён не толькі беларус паводле мовы, што ён там падтрымлівае беларускую культуру і гэтак далей, але у яго ўжо палова нават ягонага ДНК, яна насамрэч, ну, такая, ну, умоўна кажучы, сапраўдная беларуская. І калі ён будет мець жонку беларуску альбо там умоўную славянку нейкую, у ягоных дзіцёў гэта будзе ўжо 75%, а у іх дзіцёў ужо там, ну, амаль 100%. Ну, напрыклад, калі вы паглядзіце на Пушкіна таго самого і на его нащадкаў зараз, ну, там нічога африканского не засталося. Ну, мага быць там 1-2%, нешта падобнае. Але пра што гэта? Ну, пра тое, што гэта быў адзін Абрахам Ганнібал на мільёны. Так? Вось. А калі б гэтых Абрахамаў Ганнібалаў было мільён, то гэта б ужо было бы нешта іншае. То бок, так і вось у гэтых пытаннях, то бок, я лічу, што вырашае тады колькасць. То бок, калі вы просто завозіце там мільёны людзей з іншым бэкграундам, то, ну, просто гэта ўжо, ну, сур'ёзны выклік для нацыі, для того падмурку, на яком гэтая нацыя пабудована. Але калі, напрыклад, гэтая нацыя там 40 мільёнаў, як у палякаў, і там будуць, я не ведаю, некалькі там, ну, нават там 1000 будзе людзей не толькі з Блізкага Сходу, але нават і з Афрыкі, ну, так яны там просто будуць генетычна перемолаты. То бок гэта будзе, ну, тая самая сітуацыя там Пушкінах, умоўна кажучы, так, якія там просто будуць асіміліраваны у тым ліку і генетычна, у генетычным сэнсе у тым ліку, таму што там нейкі хлопчык з Камеруну, калі у яго жонка будет полячка, канешне, там могут ніяк абражаць егоных там дзяцей і гэтак далей, але егоныя дзеці ўжо будуць мець 50%, ну, умоўна кажучы, белай крыві. А у далейшых генерацыях, ну, гэтая колькасць будет звышацца. І то бок, ну, просто адбудзецца у тым ліку і генетычная асіміляцыя, і вы там не знайдзеце ось у егоных вынікаў егоных аналізаў егоных нащадкаў вось чагосьці там такого, што там, ну, ніяк сур'ёзна адрозніваецца ад яго суайчызнікаў новых. Але, канешне, калі іх там будзе мільён, то справа будзе іншая. То бок гэта ўжо будзе, ну, у тым ліку і генетычнае ператварэнне нацыі, і, канешне, вось у гэтай сітуацыі існуе магчымасць таго, што нацыя, ну, яна просто страціць тое, на чым яна была пабудована у тым ліку і дэмаграфічна. Ну, вось мне і здаецца акурат, што менавіта такая дыхатамія паміж слабой і узмоцненай эміграцыяй, яна выдае у вас усё ж такі этнічнага, ну, не ведаю, ці нацыяналіста, але ўсё ж такі чалавека, які лічыць, што этнічная кампанента, яна мае, ну, пэўнае значэнне. З пункту гледжання грамадзянскіх нацыяналістаў, як я гэта бачу, у прынцыпе, няма розніцы, ці то малая група людзей, ці то вялікая. В прынцыпе, поўнае замяшчэнне там
іншым народам, яно для грамадзянскага нацыяналіста не з'яўляецца нейкай катастрофай, калі яны ўсе ведаюць адпаведную мову, культуру, гісторыю і так далей. Ну так, могу погодиться с гэтым. Нават, ведаеце, вось у нас у акадэміі, канешне, вось такі генетычны прымардыялізм у большасці выклікае жудасную такую рэакцыю, але нават калі гэта было год альбо 2 гады таму і была лекцыя Міраслава Гроха, а ему ўжо недзе 90 гадоў, дарэчы, зараз, але чалавек просто цудоўна ўсё разумее, когнітыўнай, гэтак далей рэакцыі. І вось там была потым гутарка со студэнтамі, і вось ён выкарыстаў такую дэфініцыю, што у тым ліку гэта пытанне біялагічнага захавання нацыю. І адна студэнтка, яна просто была ў шоце. Яна просто так не стрымала сябе і сказала: залізьце. Якое біялагічнае захаванне? Але Грох гэта казаў. То бок, ведаеце, канешне, чаму я кажу пра нейкі сельскі розум. То бок, і у тым ліку у нас у цэнтральна-ўсходняй Еўропе ёсць нейкія, вось, будзем так казаць, асаблівасці локальные. Давайте имкнуться их захоўваць таксама. То бок, я не прихильник абсолютно того, чтобы вось человек, калі он там приехал сюды, с Камеруна, альбо откудасьці, калі он легальный мігрант и так далее, або его ніяк там абражаць и так далее. Але таксама я цудоўна разумею, что усё гэта цудоўна, калі іх вось тады толькі колькі іх зараз. А пакуль іх будзе ўжо там мільёны, то гэта ўжо будзе іншая гісторыя, і давайте просто захоўваць так, як гэта ёсць зараз. Так, давайте захаваем добрыя інстытуты і не будзем замяшчаць іх дрэннымі. Так. Што тут яшчэ? Ваш хлопчык пісаў: у Смаленску людзі размаўляюць прыкладна на такой жа расейскай, як і мы. Так. То бок, Жан Балынюк — гэта наш славянскі хлопчык, а Алана Ебрамрыям — наша карычневая каралева? Мне здаецца, ўжо мы гэта пытанне закрылі, але калі ёсць жаданне, можаце яшчэ што-небудзь задаць. Я нават не ведаю, хто гэта такі. На жаль, альбо на шчасце. Гэта такое класічнае пытанне да нацыяналістаў, тыпу, ці з'яўляецца Жан Балынюк, это, я наколькі веду, нейкі украінскі дэпутат. Так. Не ведаю. То бок, ведаеце, але у кожным просто выпадку гэта нейкая такая, гэта аднолькавыя з'явы нейкія. То бок, калі гэта было бы масавай нейкай з'явай, было б пра што турбавацца ніяк. Але калі гэта просто экзотичное выключение из правила, то бок ніяк так. Что датычыцца Смоленску, вось насамрэч так, я лічу, что хотя у нас фактычна страчана беларушчына, але ў параўнанні, калі мы будем глядзець так шчыра, ситуация у самой Беларусі, адрозненне не вельмі радыкальная. То бок, ситуация моўная, умоўна кажучы, у Гародні і ў Смаленску, яна мага быць ніяк там адрозніваецца, но, на жаль, не вельмі радыкальна. То бок, з гэтага пункту гледжання не ўсё страчана, потому что я насамрэч верю, что прынамсі Беларусь альбо сучасныя межы Рэспублікі Беларусь, яны могуць павяртацца да беларушчыны, да сапраўднай беларускай ідэнтычнасці і гэтак далей.
Канешне, вось з Смаленскам трошку складнейшая сітуацыя, таму што там страчана не толькі беларуская мова, але і беларуская свядомасць. Вось гэта тое, што адрознівае сітуацыю там гародняй альбо нават у Віцебску ад сітуацыі ў Смаленску, на жаль. Вось, і таму, канешне, падыход у Смаленску павінен быць трошку іншым. Але насамрэч вось тое, што нешта захоўваецца у любым выпадку. То бок людзі там ведаюць нешта такое. Нават вось гэтая крыўская тэма, яна выкарыстоўваецца нават у афіцыйным дыскурсе. То бок там, канешне, гэта смешне, але там нават вось Аман называўся крывічі. Вось, і вось гэтыя дэбілы, добраахвотнікі, так званыя, якія прыймалі ўдзел в СВО, так званым, таксама ў Смаленске мелі назву крывічі. Вось, там быў фестываль губернатара крывічі, то бок гэты крыўскі дыскурс, ён надта распаўсюджаны ў Смаленшчыне, у Пскоўшчыне у тым ліку. Людзі нешта памятаюць пра там бабулек, дзедулек, якія размаўлялі па-беларуску. Людзі насамрэч яны вось маюць нейкае такое, ну, вельмі прыемнае стаўленне до Беларусі ды беларусаў, лічаць іх вось, што гэта нашы браты, там родныя, гэтак далей, гэтак далей. То бок гэта, ну, гэта не звучыць не тое самае, што і Валагодчына, напрыклад. Са всей павагай да Валагодчыны, то бок мы разумеем, што этнічна гэта іншы рэгіён. Так, дарэчы, зноў пра этнічнасць, так? Вось, і менавіта гэта той падмурак, на яком можа нешта будавацца. Цікава, ну я вось адзін раз толькі ў жыцці быў у Смаленску, яшчэ зусім маленькім на экскурсіі, таму у мяне досведу ў гэтым зусім няма у стасаванні са смаленчукамі. Але я памятаю, як Зянон Станіславович распавядаў цікавую гісторыю пра то, як у часы Савецкага Саюза смаленчукі прасіліся на працу да жыхароў Магілёўшчыны з такой нагоды, што мы ж такія самыя беларусы, як і вы. Не, Зянон Станіславович нават вось ён на нашым мерапрыемстве не тым, якое вось у лістападзе адбылося, а вось тое, што было раней, ён там вельмі цікавыя рэчы расказваў пра тое, што гэта ўжо быў пачатак 90-х гадоў, і гэта быў кіраўнік Смаленскага облвыканкому, здаецца, Орлу. Вось, і Зянон Станіславович з ім вось гутарыў і прапанаваў далучыць Смаленшчыну до Беларусі, то бок у склад Беларусі, або Смаленшчына вайшла праз тое, што там адбылась вось гэтая чарнобыльская катастрофа, і ну, Беларусі была неабходна, то бок вось нейкая, у тым ліку як кампенсацыя за гэта, тэрыторыя, да якой маглі бы прыехаць людзі захадняй Беларусі. Гэта з аднаго баку. А з іншага баку, ну, Смаленшчына, яна фактычна, ну, просто безлюдная. Вось, то бок ну, стаў развіцця, ну, жудасны. І ён яму просто так растлумачыў, што гэта будзе карысна і для Беларусі, і для Смаленшчыны, і што цікава, што ён пагадзіўся, Орлу. То бок ён пагадзіўся, і там сяк так пачаўся нейкі працэс, але вось чалавек, які заблакаваў далучэнне Смаленшчыны да Беларусі, гэта знаеце, хто быў? Так. Гэта быў Дементей, гэта быў старшыня Верховнай Рады Беларускай СССР яшчэ ў той час. То бок ён быў ідэйна прарасійскі, прамаскоўскі, і ён быў так у шоце, што вы кажаце, гэта экстрэмізм там нейкі і гэтак далей.
але Зіно Станіславович кажа, што нават у пачатку 90-х гадоў беларушчыны у Смаленшчыне было больш, чым у Магілёўшчыне. То бок, вось его асабістае ўражанне было такое. Зразумела. Ваш хлопчык піша: ох уж гэтыя чэшскія фашысты, асуджаю. Добра, што хутка ўсе перамруць і застануцца толькі нетаксічныя прагрэсіўныя дзяўчынэсы. Так, што тут асэнсаванага можна прачытаць? Владислав Такар піша, што чамусьці ў іх спартсмены часта ідуць у палітыку. Так, Владислав Такар піша: так нацыянальную свідомасць можна накінуць над освітою. Маленькіх смоленців зробляць білорусами. Робиш тести з білоруської мови для вступу в університети і скасовуєш русмову. Тоді молодь вчитиме, а батьки найматимуть репетиторів. Якщо можна накинуть білоруську нацсвідомість, то для чого створювати альтернативний нацпроект? Ну, глядзіце, гэта насамрэч цікавае пытанне, таму што тут така ёсць некалькі аспектаў. Перш за ўсё, просто мы гэта павінны зразумець, што тут така мы с вами гутарим у вельмі таком спецыфічным средавішчы, так? Людзей, якія разумеюць многія рэчы. Але калі вы нават зараз пачнеце гэта абмяркоўваць так званымі беларускімі дэмакратычнымі сіламі, вось рэакцыя там будзе абсалютна іншай. Мы маем нейкі вопыт, яны пачнуць казаць, што гэта правакацыя, што вось нам бы ніяк там вырашыць праблемы хаця б Беларусі ў её сучасных межаў, і гэтак далей, гэтак далей. І навошта нам ввогуле яшчэ вось да таго такія ўшчэнт русіфікованыя рэгіёны, як Смаленшчына і Пскоўшчына, ну таму што нам свае вата хапаецца. Вось навошта нам яшчэ і, ну, умоўна кажучы, чужая вата. Ну і насамрэч, ну калі сур'ёзна, гэта мае пэўную рацыю. То бок, канешне, вось з пункту гледжання беларускага нацыянальнага праекту, які зараз ён знаходзіцца в вельмі крытычным становішчы. Канешне, пачынаць трэба з Рэспублікі Беларусь. Вось, і з гэтага пункту гледжання вось новыя тэрыторыі з насельніцтвам, у якога страчана не толькі беларушчына, але ввогуле і беларуская свядомасць, гэта тое, што прынамсі гэта дадаткавая праблема. І гэта вялікае пытанне, гэта неабходна такому слабкаму нацыянальнаму праекту, ну, шчыра кажучы, альбо не. Таму вось гэта і наш падыход насамрэч, што, ну, глядзіце, нават вось Путін і Расія, якія, ну, як бы мы да іх не ставіліся, гэта, ну, дзяржава з такой уже адбыўшайся ідэнтычнасцю, і больш за тое, гэтая ідэнтычнасць была распаўсюджана на часткі фактычна, ну, украінскага абшару. Але калі яны там, так, яны захапілі адразу Крым, але нават калі яны там пачалі на Донбасе, яны там перш за ўсё стварылі вось гэтыя акрэмыя быццам бы рэспублікі, так, Донецкую ды Луганскую. Маем таксама прыклад Люцьяна Жалягоўскага, які, калі ён захапіў Вільню, ён не прыяднаў ее адразу до Польшчы, а ён там стварыў вось сярэднюю Літву. І ён там менавіта імкнуўся будаваць нешта такое прапольскае, але акрэмае.
потым, дарэчы, вельмі абражаўся на Пілсудскага, калі ее просто вось прыядналі до Польши і лічыў, што гэта недакладна. Таму тут так маем некалькі пунктаў гледжання. То бок з беларускага баку гэта вялікае пытанне, ці вось гэта патрэбна далучаць такія рэгіёны до краіны, якая знаходзіцца ў таком аслабленым нацыянальным становішчы. З пункту гледжання смаленчукоў да пскавічоў гэта можа справакаваць нейкае такое адмоўнае стаўленне до Беларусі, хаця зараз яно з'яўляецца станоўчым, таму што гэта сітуацыя не будзе падрыхтованай. Таму вось наш падыход, ён такі, што стварэнне пэўных такіх краёвых ідэнтычнасцяў, але, канешне, з вельмі выразным такім этнічным кампанентам, крывіцкім, які насамрэч прымардыяльна і з'яўляецца беларускім у такім прымардыяльным сэнсе, яно бы дало магчымасць так працаваць, так адпаведна, так крок за крокам, то бок працаваць са свядомасцю, так памалу там распаўсюджваць беларушчыну, не прымусам, але вось так рэкламай нейкай, там праштурхоўванне розных праграмаў адукацыйных, там спаўпрацай, і таму, што для гэтага ёсць пэўны натуральны грунт. Калі вы будете рабіць так, гэта можа даць, рэшце рэшт, лепшы вынік, чым вы адразу будете спрабаваць вось просто гэта так просто далучыць да Беларусі, калі да гэтага не падрыхтована ані Беларусь, ані гэтыя рэгіёны. Зразумела. Наконт беларускіх дэмакратычных сілаў, гэта мне падабаецца вельмі досыць забаўнае словазлучэнне, таму што у адносінах да гэтых людзей можна сказаць, што яны ані беларускія, ані дэмакратычныя, ані сілы. І тут Владислав Токар піша: ніколи не питайте в Маргінеза, що б він зробив з білоруською демократичною інтелігенцією. Так, це правда. Ваш хлопчик пише, і примусом так само. Примус, разумееце, то бок ось насамрэч, калі сур'ёзна, ось як мы гэта бачым, мы нават прэзентавалі наш праект ось на гэтым мерапрыемстве, дзе браў удзел Зенон Станіславович, там зрабіў прамову цудоўную. Вось мы, перш за ўсё, канешне, мы разумеем, што гэта справа ўлады. То бок той, хто, то бок першы сцэнар, напрыклад, так, аптымальны, але ён не той, што малаверагодны, ён верагодны толькі вось пры радыкальным развіцці падзеяў. Вось, што вось, напрыклад, мы захопліваем там владу. Так, гэта будзе адна рэч. Іншая рэч, напрыклад, калі гэтага не адбудзецца, але адбудзецца вось некая такая радыкальная, рэвалюцыя нейкая, напрыклад, у Расіі, і з'явіцца магчымасць вось ствараваць там рэгіянальныя партыі, рэгіянальныя парламенты і гэтак далей. І, напрыклад, гэта сцэнарый, пры яком вось просто такія прабеларускія, крывічскія, смаленчукска-рэгіяналісцкія сілы, яны бяруць удзел у мясцовым палітычным працэсе, яны там прыймаюць удзел у выбарах, сядзяць у парламенце, стварылі там нейкую там фракцыю, напрыклад, нешта падобнае таму, што ёсць там недзе ў Каталоніі, там, альбо нават там у Брытоніі,
і гэтак далей. То бок гэта розныя сцэнары, мы гэта цудоўна разумеем, і магчымасць сякого такого прымусу яна ёсць только при першым сцэнары. То бок калі влада у нас. І вось калі мы разважалі, як гэта магло б адбывацца, мы прапанавалі так, што гэта былі б две афіцыйныя мовы, расійская ды беларуская, а стратэгічна мы імкнулись бы адрадзіць як дзяржаўную мову старасмаленскую гаворку, якая ў той же час з'яўляецца, ну, шчыра кажучы, версіяй беларушчыны. То бок гэта просто рэгіянальны паўночна-ўсходні дыялект беларушчыны, крывіцкая гаворка, то бок кожны чалавек беларускамоўны, які валодае беларушчынай, ён бы разумеў бы гэтую самую смаленскую гаворку і наадварот, але, канешне, праз тое, што яна страчана ўжо фактычна, і там бы быў патрэбен пэўны працэс ее рэстаўрацыі, рэканструкцыі, гэта было бы магчыма толькі праз тое, што, ну, перш за ўсё трэба было бы там распаўсюджыць класічную беларушчыну. І ўжо тады чалавек, які разумее беларушчыну, ён бы мог бы, ну, так бы кажучы, перестроиться на адпаведную ее рэгіянальную версію. Вось. І як гэта магло бы адбывацца праз развіццё адносінаў з Беларусью, праз праштурхоўванне розных праграмаў спаўпрацы, праз тое, што студэнты ездзілі да Беларусі, праз тое, што беларускае телебачанне яно працавала ў Смаленскай ды Пскоўскай рэспублікі. То бок я нават памятаю цудоўна, напрыклад, як я пачаў разумець, ну, перш за ўсё украінскую мову. Гэта ўжо потым я, ну, прыйшоў да беларушчыны. То бок я вось ужо жыў тутака ў Чэхіі, і праз тое, што я ведаў, ну, расійскую, ды пачынаў ведаць чэшскую, я пачынаў бачыць украінскае тэлебачанне. А гэта былі часы Майдану. І гэта мне, ну, просто было цікава, так, сачыць за ўсім гэтым і гэтак далей. Я просто пачаў праз гэта, ну, разумець украінскую мову, а потым ужо, ну, ніяк там удакладніў гэта. І калі б гэта было бы вось так, як так, свабодная нейкая трансляцыя, а яшчэ калі б да гэтага б дадаваліся бы субтытры беларускія, так, і гэтак далей, я лічу, што гэта адбылося бы, ну, адносна хутка. То бок ужо за дзесяцігоддзя такой палітыкі мы б атрымалі рэгіён ці краіну, якая, ну, прынамсі напоў беларуская. Я нагадваю гледачам, каб вы, хто яшчэ не паставіў, ставілі падабайкі. Ось у нас сёння досыць, ну, адносна шмат паведамленняў у чаце, таму калі камусьці захочацца прайсці без чаргі, так бы мовіць, ёсць магчымасць заданаціць, і тады вы ўбачыце наш цудоўны алерт, і я прачытаю ваше паведамленне ў першую чаргу. Вось. Ну, таксама, хто мае такую магчымасць, распаўсюджваеце нашу трансляцыю сярод сваіх знаёмых. І хто не падпісаны, падпісвайцеся, хто прыйшоў ад спадара Вадзіма, таксама. Вось. Гэта такое дэжурнае нагадванне. Владислав Такар тут намагаўся даведацца, як будзе лапата па-беларуску. Лапата – гэта лапата. Лапата яна лапата і ёсць. І па-беларуску таксама. Толькі праз А. Ваш хлопчык пытае, ці не трэба да гэтага самага сядзення ў парламенце
спачатку сілай такую магчымасць сабе прадставіць, што ў гэтым накірункам у госця. Не, ну глядзіце, ну канешне, гэта то бок мы цудоўна разумеем, што любыя перамены сапраўдныя у Расіі могуць адбыцца толькі праз сілавой сцэнар. То бок, ну гэта проста тое, што нават няма сэнсу абмяркоўваць. Што робіцца ў гэтым напрамку? Ну глядзіце, у нас вось сярод нашых прадстаўнікоў толькі Смаленскага рэспубліканскага цэнтру ёсць дзве асабістасці, гэта Алексей Барановскі ды Ян Рудзік. Алексей Барановскі, ён до апошняга часу браў удзел вось у легіёне Свабода Расіі, так званым. А Ян Рудзік у палку Каліноўскага. Вось, ну вось вам і адказ, што робіцца ў гэтым напрамку. Так. Наступнае пытанне ад Владислава Токара. Чи знайомий гість з паном Едуардом Юрченко? Ну, не вельмі щільна знаёмыя, ну то бок мы ва фрэндах у Фейсбуцы, але ну такого асабістага кантакту няма. Так. Шизапернік піша, што ды і беларускія гаворкі ў пэўным сэнсе страчаны ўжо на Беларусі, прынамсі ў сваім аўтэнтычным выглядзе. Окей. Так, ну пакуль што пытанняў няма больш. Сачылі за выбарамі ў США? Ну, канешне, сачыў, ну просто ведаеце, ўжо маю нейкі вопыт такі, і просто такое паразуменне, што ад нас у гэтай справе, мягка кажучы, мала што залежыць. То бок, ну просто як бы гэта цікава, канешне, гэта нас напрямую закранае, але ну, з пункту гледжання такой эканоміі нерваў, вось, ну просто ўжо вось праз гэты вопыт жыццёвы ўжо так вельмі супакойна сачыў за гэтым. Як вы лічыце, наколькі моцна паўплываюць вынікі гэтых выбараў на нашу усходнееўрапейскую сітуацыю, так бы мовіць? Ну, яно мае насамрэч некалькі бакоў. Вось, канешне, галоўнае для нас гэта тое, што датычыцца Украіны. Тутак, канешне, ёсць ну, нейкія страхі і былі тое, што там Трамп быццам бы можа здаць Украіну, там дамовіцца праз яе галаву з Пуцінам і гэтак далей, гэта з аднаго баку. З іншага баку, ведаеце, то бок тое, што апошняя ўжо бывалая, але яна яшчэ так трошку будзе калішняя адміністрацыя амерыканская, яна декларавала такую безумоўную падтрымку, так, і ну быццам бы гэта цудоўна гучыць, але канешне мы бачылі, што ў рэчаіснасці гэта было далёка ад таго, што декларавалася. І таму ну просто пытанне ў тым, ці гэта можа быць горш, альбо горш ужо быць не можа, і наадварот ёсць прынамсі там нейкі шанс, у тым ліку праз ну такі спецыфічны тэмперамент асабісты Трампа, у тым ліку, што
ён імкнецца ніяк дамовіцца з Пуцінам, а калі ён там убачыць, што тое, што ён лічыць ну, нейкім здаровым кампрамісам, Пуцін ну, ад гэтага адмаўляецца, і як ужо ён сябе будзе паводзіць у гэтай сітуацыі, гэта пытанне. Ну, вось адказ на гэтае пытанне мы убачым. Насамрэч, вось пачатак, тое, што я вижу, кого яны там, кого Трамп назначыў вось прадстаўніком по пытаннях гэтых перамоваў, гэтак далей, яно пэўнай прычынай для нейкага асцярожнага аптымізму. А далей, паглядзім. Ну так, вядома, забаўна было часамі назіраць, як розныя беларускія дзеячы ў твітары вельмі моцна расчараваліся там у амерыканцах, што пачалі там абразы нейкія з'яўляцца, што вось глыбінны народ прагаласаваў за марыянетку Пуціна. Вядома, гэта проста чарговы палітычны крынж, насамрэч. Гэта насамрэч, я шчыра кажучы, вось ужо даўно я надта адмоўна ставіўся да Трампа. Вось, то бок я ад пачатку так лічыў, што ну, для кандыдатаў вось ад кансерватыўнай партыі гэта таксама трошку такая крынжовая асабістасць, калі уж мы вось актыўна выкарыстоўваем гэтую дэфініцыю. Але потым, просто калі ён ужо стаў прэзідэнтам, мы просто пабачылі, ну, што нічога такого жудаснага не адбылося, ну, што мага быць, там былі нейкія такія адмоўныя рэчы, але былі і станоўчыя рэчы. Ну і ўрэшце рэшт, ну, насамрэч, тое, што адбылося, вось гэтае ну, нападзенне на Украіну, гэта ж насамрэч адбылося не пры Трампе. І тое, што ён кажа, што пры ім бы гэтага ніколі б не адбылося, ну, мага быць, ён у гэтым мае рацыю. То бок тое, што мы бачылі з баку Байдену, гэта, ну так, вельмі гэта было так, ну, невідавочна, так бы кажучы. То бок шмат такіх цудоўных словаў, ну, былі, канешне, і дзеянні нейкія, гэта немагчыма вось адмаўляць у гэтым, але значна менш, чым хацелася б таксама. Гэта першае. Па-другае, вось, ну, насамрэч стратэгічна я лічу, што мы павінны імкнуцца до такого становішча, калі б мы так не залежалі ад Амерыкі. То бок не толькі вось акрэмыя нацыянальныя дзяржавы, але і Еўропа ввогуле, і у тым ліку цэнтральна-ўсходняя Еўропа. То бок мы павінны выкарыстаць то, што, ну, пакуль сяк так Амерыка надае нейкую падтрымку, у тым ліку цэнтральна-ўсходнееўрапейскім краінам, аб дасягнуць некага такого зроўня, пры яком мы б так не залежалі ад амерыканскай падтрымкі. Таму што, ну, мы не ведаем насамрэч, што там заўтра будзе з Амерыкай. І дазволіць себе такую сітуацыю, калі лёс вось нашага рэгіёну, нашых краінаў, ён бы так, ну, 100% залежаў бы ад Амерыкі, но гэта нездаровая насамрэч сітуацыя. То бок, ну, так не можа, ды не павінна адбывацца заўсёды. Вось, гэта, ну, просто сведчыла пра недееспасобнасць вось гэтых народаў, гэтых краінаў, і пацверджвала бы вось гэтыя, ну,
гэтае паразуменне расейцаў, што гэта выключна марыянеткі Амерыкі, што яны ну просто нежыццяздольныя без вонкавай падтрымкі. То бок гэта не павінна так быць заўсёды. Таму вось маё паразуменне, што цэнтральна-ўсходняя Еўропа, інтэрмарыум, Траімор'е, як заўгодна, яно павінна ператварыцца на моцны такі геапалітычны цэнтр, вось, які схопен себя бараніць. Ну, вось ніяк так. Мгм. Ну, я насамрэч пагаджуся, вядома, што галоўнае, на чым нам трэба, на што нам трэба звярнуць увагу ў выбарах ЗША, гэта тое, як гэта паўплывае на сітуацыю з вайной ва ўкраіне. Для мяне вось асабіста ў гэтых выбарах вельмі цікава было паглядзець на самую прапаганду. То бок мяне асабіста ўражвае, наколькі нізка апусцілася прапаганда нават у заходніх краінах, такіх як ЗША, што у іх настолькі малы далягляд і у прынцыпе нейкі асацыятыўны рад, што любы іхны апанент адразу апыняецца, па-першае, Гітлерам, а па-другое, Волан-дэ-Мортам. То бок вельмі ўражвае тое, да якога ўзроўню пошласці можа скаціцца развітое заходняе грамадства. Вось. А наконт залежнасці ад ЗША, мне здаецца, ўсё ж такі гегемон ёсць гегемон, і у нашых інтарэсах ёсць падтрымліваць гегемонію ЗША, вядома, пры гэтым адстойваючы пэўную самастойнасць, але варта разумець, што ніякага шматпалярнага свету асабліва не атрымліваецца. І калі ЗША нешта здарыцца і гэтая краіна страціць сваю пазіцыю сусветнага паліцэйскага, то адразу на яе месца прыйдзе Кітай, Іран і ўсе гэтыя таварышы, якіх мне асабіста не хацелася б бачыць на такім высокім статусе. Вось, таму, вядома, я вось таксама услед за Трампам лічу, што еўрапейцам, напрыклад, трэба больш выдаваць грошай, большы адсотак падаткаў на сваё ўзбраенне самім. Таму што тое, як сябе паводзяць краіны заходняй Еўропы, гэта мяжуе проста, ну, это не проста нагласць, гэта паразітызм, па сутнасці, на целе ЗША. Вядома, такіх рэчаў адбывацца не павінна, і дапамагаюць заўсёды тым, хто сам нешта робіць. Вось, напрыклад, як у Польшчы зараз, па-мойму, 3,5% ВВП аддаецца на ўзбраенне. Ну, яны збіраюцца яшчэ больш. Ну, вядома, гэта таксама пэўны палітычны папулізм тут прысутнічае. Вядома, што яны гэтага хутчэй за ўсё не зробяць, але агучваюцца лічбы і 5%, і 10%. Вось я гэта падтрымліваю як мага больш сур'ёзна. Ну, я дазволю себе нешта дадаць. Ну, то бок у гэтым перелічаным вами, конечно, пэўная рацыя, але па-першае, вось вы кажаце, што ў нашых інтарэсах Амерыка захоўвалась як гегемон. Але пытанне ў тым, ці гэта ў інтарэсах самой Амерыкі, ці амерыканцы самі вось разумеюць свой уласны інтарэс як вось імкненне до захавання сусветнай светавой гегемоніі. Я шмат насамрэч таксама гутарю з рознымі амерыканцамі, я гэтага не бачу. На жаль, альбо на шчасце, я не ведаю, але
мы таксама павінны разумець і часткова поспех Трампа, і он таксама з гэтым павязан, што ў Амерыкі ды ўзрастае нейкі запыт на ізаляцыянізм. То бок гэта проста тое, што ад нас не залежыць. Па-другае, мы павінны разумець, чаму так адбываецца, і павінны разумець нейкі доўгатэрміновы тренд. Адбываецца так у значнай меры праз тое, што Амерыка, яна перестае быць фактычна еўрапейскай дзяржавай. То бок Амерыка фактычна была стварана як еўрапейская калонія, якая там потым дасягла незалежнасці, але так ці інакш яна захоўвалась культурна, этнічна, у тым ліку, то бок тое, пра што мы с вами гутарілі, як еўрапейская краіна. Зараз гэта проста праз дэмаграфічныя тэндэнцыі пачынае зменьвацца. То бок Амерыка з аднаго баку яна пачынае быць усё менш, так бы кажучы, еўрапейскай альбо проста белай, а з іншага баку вось шмат хто з гэтых белых гэта людзі з такой свядомасцю рэднекаў, якія сябе не лічаць еўрапейцамі. То бок я шмат з гэтымі людзьмі гутарыў. Я вось у іх бачыў тое, што нават калі яны себе, яны могуць себе лічыць белымі, так выразна, для них гэта можа быць абыякава, але у любым выпадку еўрапейцамі такія людзі себе не лічаць. І вось, напрыклад, Байден, што цікава у его асабістасці, гэта чалавек, канешне, з выразнай еўрапейскай свядомасцю. І там шмат такіх людзей, дасюль ёсць. То бок такія людзі, як Збігнеў Бжезінскі, гэтак далей, у тым ліку гэта людзі з нашым цэнтральна-ўсходнееўрапейскім бэкграундам. То бок для якіх Еўропа, она не абыякава. Вось, але такіх людзей там усё менш ды менш, а все больш ды больш там проста паводле аб'ектыўных дэмаграфічных тэндэнцыяў будзе тых людзей, для якіх прынцыпова Еўропа не адрозніваецца ад родных для іх Афрыкі ці Паўднёвай Амерыкі, напрыклад, паводле іх бэкграунду. І мы павінны проста разумець, якімі будуць вынікі гэтай дэмаграфічнай трансфармацыі, мага быць не зараз, але вось праз 10 гадоў, праз 20 гадоў, праз 30 гадоў і гэтак далей. І што мы з гэтым можам проста зрабіць, калі гэта адбываецца аб'ектыўна. У-трэціх, насамрэч, вось мы кажам, так, напрыклад, там Расія, тое-сёе. Але, глядзіце, насамрэч, вось гэтая вайна, яна ж прадэманстравала вось так званую там другую армію свету. Канешне, там шмат розных жартаў пра гэта і гэтак далей, і трэба разумець, што гэта насамрэч на зроўні такім, прынамсі, рэгіянальным, надта моцны сілавой такі фактар. Але Украіна таксама, яна прадэманстравала, што магчыма нават вось на зроўні Украіны, канешне, гэта было магчыма у тым ліку праз падтрымку Захаду, змагацца супраць гэтага. Дадамо да гэтага тое, што гэта была насамрэч, вось зараз ваюе адна Украіна. Калі вы пабачыце, напрыклад, мы падлічым патэнцыял Украіны, Польшчы, аптымальна ў будучыні Беларусі, так, краіна ў Балтыі,
мага быць Скандынавіі, Чехіі, так мага быць пра пры той сёй падтрымцы Нямецчыны, то гэта ўжо ну просто ну пэўная геапалітычная, дэмаграфічная, эканамічная і гэтак далей, ну просто колькасць і з'ява, якая ну паводле яе вагі яна ну просто ну, насамрэч чым гэта ну слабейшая, чым Расія, напрыклад. То бок я разумею, конечно, там Хіна, там мільярд, так, альбо Індыя, але мы насамрэч пакуль прынамсі не межуем з Хінай, з Індыяй, так, мы маем справу з Расіяй. То бок і вось наша аб'яднаная патэнцыйна вага, яна ну, вполне себе параўнаная з вагой сучаснай Расіі. А калі мы дасягнем меты нейкай там фрагментацыі Расіі, вось, і там паўстануць нейкія там нацыянальныя ды рэгіянальныя дзяржавы, ну, справа ввогуле будет іншая. То бок таму я просто с аднаго баку лічу, што мы ніяк не можам насамрэч ну авлівніць тое, што адбываецца ў Амерыкі. З іншага баку мы просто павінны улічваць такую магчымасць, што вось гэтыя змены яны адбудуцца, і вось у гэтым выпадку мы павінны быць просто падрыхтованы к гэтаму і не просто думаць так, што калі там знікне Амерыка як светавы паліцэйскі, то ўсё. То бок ужо канцы нам. Не, так не павінна быць. Мы таксама і гэтаму сцэнару павінны рыхтавацца. Вядома. Я так разумею, у нас ужо час падыходзіць да канцу. Ці ёсць яшчэ? Ну, так, паводле таго, ці ёсць там нейкія цікавыя пытанні, пакуль не мага быць на... Ну, тут ёсць яшчэ два пытання ў чаце. Ага, ну так можам. Окей. Тут ваш хлопчык пытае, што госць можа сказаць пра нядаўні скандал з дэпартацыяй беларускага ваяра ў РБ і фактычным адмоўчваннем Украіны? Ну, на жаль, я не маю просто дакладнай інфармацыі наконт гэтага, таму ну, магу сказаць толькі тое, што гэта, канешне, вельмі трагічная гісторыя, і такого не павінна быць. Але вось так дакладна падрабезнасці, на жаль, я не ведаю, і ніяк растлумачыць гэта не магу. Яшчэ ваш хлопчык пытае, каму выгадны ізаляцыянізм ЗША? Ну, глядзіце, насамрэч, вось так, калі просто паглядзець, там же ёсць такі напрамак амерыканскай кансерватыўнай думкі, як палеўконы, то бок гэта палеўкансерватары, які яны ввогуле лічаць, што вось гэтая ну, функцыя светавого паліцэйскага ды ввогуле амерыканскага інтэрвенцыянізму, яна шмат у чым пашкодзіла амерыканцам, што просто ну, Америка мае вялікі патэнцыял ну, для самастойнага развіцця, і што яна ну, просто не патрабуе вось гэтых інтэрвенцыяў ды удзела у розных там войнах ды справах, якія прама яе не датычацца. То бок іх таксама ну, магчыма зразумець. Вось, то бок ну, гэта насамрэч просто такі амерыканскі нацыяналізм. Не імперыялізм амерыканскі, а вось менавіта нацыяналізм. Вось, і часткова ён прысутны ў Трампа таксама. То бок ён часткова вось выкарыстоўвае, ну, калі не думку, то
ну, пэўныя аргументы гэтага палеўконства, ну, напрыклад, там Такер Карлсон, які его падтрымлівае. Ну, канешне, для нас гэта непрыемны хлопчык. Так. Ну, таму што гэта не ў нашых інтарэсах. То бок, у нашых інтарэсах, або зараз там былі ястрыбы. Вось. І калі гэта будзе так, ну, то ну, цудоўна. Але ну, што мы можам зрабіць, калі выбар амерыканскага народу будзе іншы? Зразумела. Ну, здаецца, ніхто больш пытанняў у часе не задаў. Вось, калі вам ужо трэба бегчы, то я магу вас адпусціць. Ну, так, помаленьку ўжо, наверное, напэўна, будзем развітвацца. Так, мне здаецца, вельмі добра пасядзелі. Было дастаткова пытанняў ад аўдыторыі. Вось, вам трэба, мне здаецца, часцей з'яўляцца на такіх стрымах, таму што у вас досыць добрая патокавая мова беларуская, асабліва для чалавека, які яе вывучаў і як бы не з'яўляецца пры гэтым беларусам. Дзякуй. Вось. Так што, калі будзе жаданне, можаце, вядома, яшчэ нас наведаць. Дзякуй. Спрабуем часам. Добра. Ну тады дзякуй, што прыйшлі. Дзякуй за ўдзел у трансляцыі. Дзякуй усім, хто задаваў пытанні. Вось. Ну і да пабачэння. Дзякуй за запрошанне. До пабачэння. Да. Скампраментавалі сябры, гэта маргінес, якія знайшлі тупік. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраментавалі сябры, гэта маргінес, якія знайшлі